13 студзеня пачынаюць судзіць 5 белых сілавікоў, якія ў 2020 годзе запісалі зварот супраць гвалту. Уважаемые коллеги, поступайте всегда, выполняя свой служебный долг так, как хотели бы, чтобы в отношении вас поступили другие люди, или в отношении вас или ваших близких. Прошу вас, ведь действуйте по закону, по совести. Выбор сделать можно всегда. Выполняя преступные приказы, которые отдают ваши начальники, вы становитесь сами преступниками, соучастниками тех преступлений, которые совершаются. Я говорю о том, что нельзя избивать невинных людей на улицах города. 12 жніўня 2020 году былыя сілавікі з Жодзіна публічна асудзілі гвалт супраць беларусаў і папрасілі сваіх калег не быць карнікамі. Былыя афіцэры на відэо прамаўляюць спакойна, памяркоўна, узважана. У іхных зваротах няма заклікаў, пагрозаў, грубых словаў, ёсць толькі просьбы. Усіх 5 былых міліцыянтаў затрымалі ў лютым 24 году, праз 3,5 гады пасля звароту. Былых сілавікоў судзяць паводле 2 артыкулаў за нібыта нанясенне шкоды нацыянальнай бяспецы і распальванне варожасці. Ім пагражае да 12 гадоў калоніі. Судовы працэс вядзе суддзя Сергей Васілеўскі.